День добрый, панове! Мястэчка Ваўкавыск, Гродзенская вобласць, Республика Беларусь. Ну ось я гляджу на вас і бачу, што вы мусіць хочаце запытацца ў мяне, чаму гэтае мястэчка так завецца? Чаму яна мае такую вось цікавую назову Ваўкавыск? Дык я вам зараз, паважаны, распавяду. Расказваюць вось, што калісьці вось тут, на гэтых месцах, былі такія непралазныя балаты ды пушча. І вось у гэтых пушчах, кажуць, тут арудавала адна банда пад кіраўніцтвам двух братоў Волака і Вісяка. Ну і, кажуць, занадта ж гэта такія хлапцы былі паганыя. Рабавалі, забівалі, знішчалі, ратунку тут не было ад іх. Баяліся людзі хадзіць сюдою. Ну і вось аднойчы з'явіўся ў гэтых мясцінах такі хлапец, якога звалі, хлапец быў гэта такі хорошы, харобры хлапец, наш, беларускі, звалі яго Завейка. Ну і вось Завейка перамог і знішчыў усю гэтую банду. А на іхнім месцы, дзе было логава гэтых бандзюганаў, заснаваў паселішча. І вось паселішча гэтыя людзі называлі ўсё ж такі імем гэтых двух бандзітаў. Паселішча Волака і Высяка. Ну, а пазней гэта паселішча з цягам часу пачало называцца ўжо проста Ваўкавыск. Вось такая, панове, гісторыя. Ну дык што, пойдзем ды заглянем у гэтае цікавае гістарычнае мястэчка. Шматлікія, панове, энцыклапедычныя даведнікі кажуць аб тым, што назову сваю Ваўкавыск атрымаў ад гэтай вось рэчкі, якая працякае праз мястэчка. А рэчка гэтая завецца Ваўкавыя. Ну, а чаму рэчка завецца Ваўкавыя? Ну, ёсць такія людзі, якія кажуць, што гэта рэчка так завецца таму, што калісьці тут збіраліся ваўкі цэлымі зграямі і спявалі свае ваўчыныя песні аб жыцці, быцці. Таму, кажуць, такая назова «Воўкі выюць», «Ваўкавыя». У Ваўкавыску, панове, ёсць 3 старажытныя гары колішнія. Адна вось гэтая гара побач называецца Муравельнік, на якой я стаю, завецца Шведская, і вось тая гара называецца Замчышча. І вось расказваюць, што першыя людзі, які пасяліліся, яны пасяліліся вось на той гары на Муравельніку. Пасля перайшлі вось сюды на гэтую гару. А вось на той гары яны пабудавалі замак яшчэ аж у 10 стагоддзі, таму што вось тут, панове, праходзіла якраз мяжа паміж славянамі і балтамі. І тут славяне трымалі абарону ад набегу яцвягаў. Ну, а вось гэтая гара, як яна раней звалася, вось я не ведаю. Але вось пасля паўночнай вайны, вайны са шведамі, яе пачалі зваць Шведскаю гарою. Ну, некаторыя кажуць, што, маўляў, шведы гэтую гару шапкамі насыпалі. Але справа тут у іншым. У нас на Беларусі некалькі шведскіх гор. І шведскімі іх называюць таму, што падчас паўночнай вайны шведы вось на такіх старых гарадзішчах ставілі свае лагеры. Таму гэтыя горы так і завуць па сёння шведскімі горамі.
І вось калі у вялікім княстве літоўскім, панове, за вялікага князя стаў Ягайла, то ён, кажуць, захацеў, каб Ваўкавыск стаў ягоным уласным горадам. І кажуць, што ён так захацеў таму, што вось Ваўкавыск, ён знаходзіўся якраз на такім зручным шляху на Польшчу. А на Польшчы Ягайла меў сваю такую цікаўнасць. Раскажуць, што вось тут, на гэтым самым месцы, тут на горцы, стаяў замак. І вось адсюль, з гэтай гары, з гэтага замка, Ягайла да палякаў паслаў сваіх паслоў, значыцца з тым, што ён згодны ахрысціць Літву па каталіцкім абрадзе, але калі палякі абяруць яго сваім каралём. І недзе праз паўгода палякі прыслалі сюды вось у Ваўкавыск сваіх ганцоў з грамата да Ягайла, што яны згодныя, каб Ягайла стаў іхнім каралём і ажаніўся з польскаю каралевай Ядвігаю. А яшчэ некаторыя гісторыкі кажуць, што менавіта ў Ваўкавыск палякі прывезлі Ягайлу карону, з якой жа ён пазней паехаў каранавацца ў Кракаў. Была тут, панове, яшчэ рэчка такая Нятупа. З балцкай мовы яна перакладаецца як амаль рака. Таму што, кажуць, рака гэта была шырокая, але даўжынёю была ўсяго-такі недзе метраў 800. І брала Нятупа свой пачатак якраз вось адсюль. Тут калісьці было вялізнае возера. Гэтае возера было на ўзвышшы, а ўнізе вон там быў Ваўкавыск колішні. Ну і вось расказваюць, што недзе ў 1130-е гады вельмі моцныя ліўні ішлі. Недзе тыдні 2 ці 3 ішоў дождж. І Нятупу прарвала, і гэтае возера ўсё хлынула на Ваўкавыск. І Ваўкавыск проста змыла. Быў патоп, тут і шмат, кажуць, вельмі людзей загінула падчас гэтага патопу. І вось людзі праклялі гэту рэчку Нятупу і праклялі яны возера. І вось рэчкі Нятупы на сённяшні дзень не існуе. Ну, кажуць, ёсць невялічкі маленькі раўчачок. А старажытнае возера гэтае таксама высохла. І ад яго засталіся вось толькі гэтыя вось азёрцы, якія сведчаць аб былым велічы колішняга Ваўкавыскага возера. Ваўкавыск, панове, быў гаспадарскім месцам. Ну, гэта значыць, што над ім не было ўлады, а ніякіх магнатаў, самакіравання. А яшчэ кажу, што вось ваўкавыскія абшары былі лепшымі землямі ў вялікім княстве літоўскім. Але вось у 17 стагоддзі, панове, недзе на пачатку 17 стагоддзя, вось тут на Ваўкавышчыне прайшоў вялікі паморак, ну, эпідэмія, і памерла вельмі шмат людзей. Але вось не паспелі людзі адысці ад гэтай страшнай хваробы, і прыйшло зноў няшчасце новае. У 1655 годзе, панове, сюды увайшлі войскі маскоўскага цара Алексея Михайловича. І вось рускімі войскамі Ваўкавыск быў цалкам знішчаны. Тады ж быў знішчаны і Ваўкавыскі замак, і пасля гэтага ён ужо не адраджаўся. А пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Ваўкавыск увайшоў у склад Расійскай імперіі. І вось Расійская імперія скасавала тут магдабургскае права і пачала ўводзіць свае новыя парадкі. Калі Ягайла, панове, стаў польскім каралём, то Ваўкавыск стаў уласнасцю стрыечнага брата Ягайлы, уласнасцю князя Вітаўта. І вось, нягледзячы на то, што Ваўкавыск быў уласнасць Вітаўта, крыжакі проста як са зла, мусіць, яны ўсё лезлі і лезлі сюды пад Ваўкавыск. І неаднойчы рабавалі яны гэтае мястэчка. Асабліва, кажуць, горад папакутаваў гэта ў вербную нядзелю 1410 года. Вось, кажуць, у гэты дзень, гэта быў страшны дзень для Ваўкавыска. Крыжакі спустошылі ўсё мястэчка. Адзінае, што не маглі ўзяць, дык гэта Ваўкавыскі замак.
І вось ваўкавысцы, панове, гэта проста так не оставілі. Яны крыжакам вельмі добра адпомсцілі. Тут у Ваўкавыску была сабрана цэлая харугва, ну гэта значыцца асобны атрад. І вось гэты ваўкавыскі атрад пад штандарамі, на якіх была намалявана галава ваўка, рушылі пад Грунвальд. І, як самі ведаце, панове, у гэтай біты пад Грунвальдам крыжакі былі знішчаны ушчэнт. І ўсе летапісцы ўзгадваюць аб тым, што там вельмі мужна і харобра змагалася вось гэтая ваўкавыская харугва. Самы першы, панове, касцёл у Ваўкавыску з'явіўся, дзякуючы князю Вітаўту, яшчэ аж у 1430 годзе. Гэта Вітаўт стаў фундатарам Ваўкавыска першага касцёла. Касцёл быў асвечаны ў гонар святога Мікалая і стаяў ён, кажуць, вось недзе тут, на гэтым вось самым месцы. А вось гэты касцёл, панове, ён у Ваўкавыску з'явіўся у 1848 годзе і асвяцілі яго ў гонар святога Вацлава. Праўда, вось падчас Першай сусветнай вайны касцёл быў вельмі пашкоджаны. Ваўкавысцы сабралі грошы і сваімі намаганнямі ў 1929 годзе касцёл адрамантавалі. І вось таго часу ён ніколі не зачыняўся. І нават за саветамі гэты касцёл дзейнічаў. Побач з касцёлам, панове, знаходзяцца колішнія старажытныя каталіцкія могілкі. І гэтыя старажытныя могілкі не закінутыя, а яны старанна дагледжаныя, што кажа аб свядомасці ваўкавысцаў. У 1503 годзе, панове, Ваўкавыск атрымлівае з рук самога вялікага князя Александра магдебургскае права. Гэта значыцца права на самакіраванне. І разам з гэтым магдебургскім правам ваўкавысцы атрымалі сваю уласную пячатку горада Ваўкавыска, ну і герб. А на гербу выяву, канешне, ваўка. Яшчэ з такой выявай ваўка ваўкавысцы хадзілі змагацца пад Грунвальд. І ваўкавысцы вельмі шануюць гэтага звера. І вось некалькі гадоў назад на самай галоўнай плошчы Ваўкавыска яны ваўку паставілі вось гэты помнік. Таму што ваўкавысцы кажуць, што менавіта воўк ахоўвае іхні горад ад розных напасцяў.
У часы Рэчы Паспалітай значна ўзрасла палітычная роль Ваўкавыска ў жыцці Вялікага княства Літоўска. Горад аж 4 разы быў месцам правядзення галоўных ці генеральных соймаў усяго Вялікага княства Літоўска. Гэтыя соймікі збіраліся ў Вялікім княстве пасля Люблінскай уніі 1569 года. Звычайна за 10 дзён перад пачаткам працы вольнага сойма Рэчы Паспалітай. Мэтай правядзення соймікаў была выпрацоўка адзінай пазіцыі, з якой ліцвінскія дэлегаты прадстаўлялі інтарэсы ВКЛ на вольным сойме ўсёй Рэчы Паспалітай. І вось гэтая агульная пазіцыя ліцвінаў выпрацоўвалася шмат разоў менавіта тут, у Ваўкавыску. Перад самым пачаткам вайны 1812 года, панове, у Ваўкавыску стаяла другая руская армія, якою камандаваў генерал Багратион Пётр Іванович. Дарэчы, грузін па паходжанню па-грузінску Багратионі. І вось Пётр Іванович Багратион у Ваўкавыску жыў 8 дзён, ну а пазней ён адсюль ужо рушыў пад Смаленск. Пра шмат гадоў у Ваўкавыску згадалі аб гэтым слаўным генерале і паставілі ў Ваўкавыску яму помнік. Энцыклапедычная даведка. Багратион Пётр Іванович. Рускі генерал ад інфантарыі. Князь, герой вайны 1812 года. Нарадзіўся у 1769 годзе у горадзе Кізляры, у сям'і прадстаўнікоў грузінскай царскай дынастыі Багратыёне. Вайсковую службу пачаў радавым у 1782 годзе. Першы вайсковы вопыт атрымаў у вайне на Каўказе з аддзеламі шэйха Мансура. Удзельнічаў у руска-турэцкіх войнах. З 1799 года генерал-майор. У італьянскім паходзе Суворава камандаваў авангардам. Ваяваў супраць Наполеона ў 1805-1807 годах. Супраць шведаў у 1808-1809 годах. З 1811 году камандуючы другой рускай арміі, штаб якой кватараваў у Ваўкавыску. У вайне 1812 года вызначыўся удалымі манеўрамі пры адступленні у бітвах пад Салтанаўкай і пад Бардзіном, дзе быў смяротна паранен. Помнік Багратиону, панове, тут паставілі не проста так. Справа ў тым, што вось гэтая хатка на ўскрайку Ваўкавыска была пабудаваная ў 1805 годзе. Правда, невядома камусь належаў гэты дом. Ну, а знакаміты ён стаў тым, што вось тут менавіта і спыняўся славуты генерал, і пражыў ён тут 8 дзён. Ну, а на сённяшні дзень у гэтай хаце знаходзіцца Ваўкавыскі гісторыка-краязнаўчы музей. Ну што, панове, заглянем, што там у музеі іх ёсць цікава. Ваўкавыску, панове, музей з'явіўся дзякуючы намаганням вось Георгія Іосіфавіча Пеха. Ён, дарэчы, не гісторык па адукацыі, а працаваў ён на чыгунцы, але настолькі захапіўся гісторыяй, што гэтай справе аддаў усё сваё жыццё. Ён пачаў вывучаць гісторыю Ваўкавышчыны, стварыў свой прыватны музей. Ну, а ў 1948 годзе вось всю сваю прыватную калекцыю ён аддаў Ваўкавыскаму музею і стаў першым дырэктарам гэтага вось музея. У лістападзе 1812 года, панове, пад Ваўкавыскам адбылася вялізная бітва паміж рускімі і французскімі войскамі. Вось руская групоўка войск тут налічвала 30 000, і камандаваў гэтай групоўка рускі генерал Остенсакен, немец па паходжанню. А вось французская групоўка тут налічвала 25 000, і ёю тут камандаваў французскі генерал Рэне. І вось у Ваўкавыску, панове, у музеі знаходзіцца самая вялікая у нас на Беларусі калекцыя экспанатаў, прысвечаных вайне 1812 года.
І вось некаторыя панове з гэтых экспанатаў музейных з'яўляюцца сведкамі той бітвы пад Ваўкавыскам. Гісторыя Ваўкавыска, панове, она настолькі вялікая і багатая, што распавесці за такі кароткі час усё проста немагчыма. Таму я вам прапаную сустрэцца ў Ваўкавыску на наступным тыдні у гэты ж час і на гэтым жа месцы. Да сустрэчы! Энцыклапедычныя даведнікі кажуць аб тым, што назву сваю Ваўкавыск атрымаў ад гэтай вось рэчкі, якая працякае праз мястэчка. А рэчка гэтая завецца Ваўкавыя. У Ваўкавыску, панове, ёсць 3 старажытныя гары колішнія. Адна вось гэтая гара побач называецца Муравейнік, на якой я стаю, завецца Шведская, і вось тая гара называецца Замчышча. Ваўкавыск, панове, быў гаспадарскім месцам. Ну, гэта значыць, што над ім не было ўлады, а ніякіх магнатаў, самакіравання. Падчас Першай сусветнай вайны касцёл быў вельмі пашкоджаны. Ваўкавысцы сабралі грошы і сваімі намаганнямі ў 1929 годзе касцёл адрамантавалі. І вось таго часу ён ніколі не зачыняўся. І нават за саветамі гэты касцёл дзейнічаў. І вось у Ваўкавыску, панове, у музеі знаходзіцца самая вялікая у нас на Беларусі калекцыя экспанатаў, прысвечаных вайне 1812 году. Дзень добры, панове! Ну, як і абяцаў, мы зноў з вамі у Ваўкавыску. І вось пакуль я чакаў тут вас цэлы тыдзень у Ваўкавыску, каб сустрэцца з вамі, мне распавялі яшчэ адну цікавую легенду аб тым, чаму называецца гэта мястэчка Ваўкавыск. Значыць, адзін дзядзька мне тут распавёў, што калісьці, кажа, тут жылі хлапец і дзяўчына. І вось яны пакахалі адзін аднаго. Кажа, усе хлапца звалі, не памятае, а дзяўчыну, кажа, звалі Марына. І вось бацькі гэтай Марыны надта ж супраць былі, каб яна ішла замуж за гэтага хлапца.
І вось Марина не послухалася бацькоў і уцякла за тым хлапцом у лес. Там яны пабудавалі сабе хатку і сталі там жыць. Але бацькі Марыны настолькі раззлаваліся на іх, што ўзялі і праклялі і яе, і яго, і ператварылі іх у ваўкалакаў. Так яны, кажуць, ваўкалакамі і бегалі ўсё жыццё па лесе. А там, дзе стаяла іхня хатка, кажуць, узнікла паселішча, якое людзі пачалі называць Ваўкавыск. Hooked up on a fishing line, looking for the break of day. I've never been here before anyway. It's the wine in my feet that's to blame. Settled down in the mud, giving everybody blood. It's not such a beautiful thing to do. Left the castle in Spain. У 1905 годзе, панове, у Ваўкавыску адбыўся бунт, які ўвайшоў у энцыклапедыю па гісторыі Беларусі як Ваўкавыскае паўстанне 1905 году. А справа тут была такая. У 1905 годзе ж ішла руска-японская вайна. Ну і вось з Ваўкавышчыны на гэту вайну набралі новабранцаў, і тут у Ваўкавыску трымалі іх перад адпраўкай ўжо ў армію. Ну і, кажуць, утрыманне было вельмі дрэннае. Мяса давалі сапсаванае, сала наогул яны не бачылі, усё, што з сабой з вёскі ўзялі, яны тут з'елі. Ну, а хлопцы маладыя, здаровыя, і тады яны тут узнялі бунт. Ну і першае цікава, што на разграмелі, гэта 3 вінагарэлачныя крамы. Ну, гарэлкі хлопцы ўзялі, з віном трэба ж закусіць, а яшчэ разграмелі 2 харчовыя крамы. Ну і тады тут вызвалі гарнізон ваенны, который стаяў у Ваўкавыску. Але час быў рэвалюцыйны, і гэтыя салдаты падтрымалі паўстанцаў. Ну і карацей, усё ўціхла толькі тады, калі са Слоніма сюды прыслалі яшчэ дадатковыя ваенныя сілы. І вось тады такі ўсё ўціхла, і 50 чалавек нават было арыштавана. Пачатак 20-го стагоддзя, гэта, панове, цяжкія часы былі. Вось у Ваўкавыску там за 5 гадоў, з 15-го, недзе з 1915 по 1920 год, улада мянялася разоў 7. Ну, як памятаеце, у тым фільме «Свадьба ў Малінаўцы», там дядька шапку мяняў, казаў, улада мяняецца. Вось тое самае тут было. То немцы, то бальшавікі, то палякі, то зноў немцы, бальшавікі. Але вось у 20-м годзе сюды ўжо прыйшлі палякі, і тут яны засталіся аж на 20 гадоў. Ваўкавыск стаў цэнтрам Ваўкавыскага павета Беластоцкага ваеводства. А вось тут, панове, у гэтым доме знаходзілася павятовая ваўкавыская управа. І вось расказваюць, што ў управу на працу бралі не толькі тых, хто разумеў па-польску, але і тых, хто ведаў беларускую мову. Ці тут казалі, хто размаўляў папросту. Ну, папросту, ну, без выпендрожа там роды, там, «co pan mówi», «co pan chce». Неадназначна сустрэлі ваўкавысцы змену ўлады ў сваім горадзе. Шматлікія жыхары падтрымалі камуністаў, але ж значная большасць падтрымала менавіта польскую дзяржаву і маршала Юзафа Пілсудскага. Гэта былі і палякі, і беларусы, і яўрэі, бо абяцаў маршал адрадзіць Рэч Паспалітую, у якой Беларусь і беларускі народ зойме пачэснае месца. І вось змагаліся яны ўсе плячо да пляча у войску польскім у сфарміраваных беларуска-літоўскіх частках. А за польскім часам, панове, у Ваўкавыску пражывала 17 000 чалавек. І вось 7 000 гэтых 17 гэта былі яўрэі. Тут было аж 3 сінагогі, а таксама была яўрэйская больніца. Але ўсё гэтай больніцы дапамогу маглі атрымаць і яўрэі, і хрысціяне. Дарэчы, вось з Ваўкавыска паходзяць 2 сусветна вядомыя шахматысты. Гэта Блюменфельм і Давід Яноўскі. А таксама тут нарадзіўся Фархавцік.
свяшчэннік. Ён у Ізраілі быў міністрам па справах рэлігіі. Адсюль з Ваўкавыска паходзіць і Голуб, які, можна сказаць, заклаў ізраільскія ўзброеныя сілы. Ну і спіс гэты вельмі доўгі, панове. Але вось з яўрэйскіх гэтых сінагог на сённяшні дзень ні адна не захавалася. Захавалась толькі старажытная вось гэта яўрэйская бальніца. У 1863 годзе, панове, на Беларусі, Польшчы і Літве пачалося паўстанне, мэтай якога было пазбавіцца ад улады расійскай імперіі. І вось ваўкавысцы ў гэтым паўстанні прынялі самы актыўны ўдзел. І не так даўно на вайсковых могілках ваўкавысцы паставілі вось гэты крыж у памяць аб загінуўшых сваіх земляках у гэтым паўстанні. Адным з кіраўнікоў паўстання Кастуся Каліноўска быў ураджэнец Ваўкавышчыны Густаў Стравінскі. Гістарычная даведка. Густаў Стравінскі нарадзіўся ў 1837 годзе. Прыняў актыўны ўдзел у паўстанні 1863 года. Да паўстання служыў на вайсковай службе. Вясной 1863 года сфарміраваў і ўзначаліў ваўкавыскі паўстанскі атрад. Удзельнічаў у баі супраць урадавых войск у Мелавіцкай бітве. Некаторы час пры атрадзе Густава Стравінска знаходзіўся галоўны штаб Гродзенска воеводства на чале з Духінскім і Урублеўскім. Густаў Стравінскі быў прызначаны ваенным начальнікам Ваўкавыска павета. Восенню распусціў свой атрад і выехаў за мяжу. У Ваўкавыску, панове, жылі і каталікі, і праваслаўныя, і былі тут і уніяты. Тут, акрамя касцёла праваслаўнай царквы, была яшчэ і уніяцкая царква. І стаяла эта царква вось тут якраз на гэтым месцы, на ўскрайку Ваўкавыска. І пабудавана, кажу, та царква была яшчэ ж недзе на пачатку 18 стагоддзя. Але вось пасля шляхецкага паўстання 1831 года, калі усе уніяты падтрымалі паўстанцаў, гэта царква была зруйнавана. Але вось не так даўно на месцы, дзе стаяла гэтая уніяцкая царква, мясцовыя жыхары Ваўкавыска паставілі вось гэты памятны знак, крыж і гэты камень. І паставілі гэты знак тут яшчэ і таму, што ў 1939 годзе, калі вось сюды ў Ваўкавыск прыйшлі саветы, то энкаведысты вось сюды прыводзілі бязвінных людзей, якіх яны падазравалі ў тым, што тыя, маўляў, неправільна думаюць аб савецкай уладзе, і тут гэтых людзей расстрэльвалі.
Трэба сказаць, панове, што ў Ваўкавыску самым першым хрысціянскім храмам тут з'явіўся не касцёл, а менавіта праваслаўная царква. Праваслаўная царква ў Ваўкавыску была пабудавана яшчэ аж у 11 стагоддзі на замкавай гары. І вось археолагі, якія раскапалі рэшткі той царквы, кажуць, што та царква была вельмі прыгожая, велічная. Ну а вось гэтая свята-мікольская царква тут з'явілася толькі пасля паўстання Кастуся Каліноўска. Ой, шли, пройшли, да трыян галовы, што вялі яны душу грэшную. Ой, што жа ты, душа, мимо раю пройшла. Ой, чым жа ты, душа, провинилася, чи за скупостью, чи за глупостью, чи душу загубил, чи венец разрушил. 11 лістапада 1918 года Польшча атрымала сваю незалежнасць. І вось тады было створана войска польскае, і тады ж пачалася вайна паміж Польшчай і савецкай Расіяй за аднаўленне Польшчы ў межах былой Рэчы Паспалітай. Ну і вось гэтая вайна цягнулася 2 гады, з 1918 па 1920. І за гэтыя 2 гады палегла вельмі шмат народа як з аднаго, так і з другога боку. І вось тут, на ўскрайку Ваўкавыска, захаваліся вайсковыя могілкі, дзе пахаваны як польскія афіцэры-жаннеры, таксама тут пахаваны і чырвонаармейцы. Падчас Другой сусветнай вайны, панове, у Ваўкавыску вось тут было вельмі моцнае беларускае падполле. А ў лясах Ваўкавышчыны дзейнічала, так званая беларуская народная партызанка. Гэта былі такія беларускія партызаны, якія змагаліся як супраць фашыстаў, так і супраць саветаў. І яны, кажуць, мелі вельмі моцную падтрымку. Бо партызаны гэта яны баранілі мясцовае насельніцтва ад рабаўніцтва і ад вывазу ў Германію на прымусовыя працы. Новы гераічны перыяд у гісторыі Ваўкавыска – гэта Вялікая Айчынная вайна. Горад быў захоплены нямецка-фашысцкімі захопнікамі 28 чэрвеня
1941 года, пасля яростных бомбардировок гораду германской авиацией и жестких оборончих боев, у яких приймав удел и знакомитый советский военный инженер Дмитрий Карбышев. Адразу пасля оккупации насельніцтва Ваўкавыска мужна пачало змагацца з захопнікамі. Былі арганізаваны падпольныя арганізацыі, як польскія нацыянальныя, так і савецкія. Je l'ai vue près d'un laurier, elle gardait ses blanches brebis. Quand j'ai demandé d'où venait sa peau fraîche, elle m'a dit: c'est de rouler dans la rosée qui rend les bergères jolies. Mais quand j'ai dit qu'avec elle je voudrais y rouler aussi, elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline, de l'attendre avec un petit bouquet d'églantines. J'ai cueilli des fleurs et j'ai sifflé tant que j'ai pu. J'ai attendu, elle n'est jamais venue. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. À la foire du village, un jour je lui ai soupiré que je voudrais être une pomme suspendue à un pommier, et qu'à chaque fois qu'elle passe, elle vienne me mordre dedans. Mais elle est passée tout en me montrant ses jolies dents. Elle m'a dit: Вось гэты, пано, вялізны дом сюды быў перавезены ў Ваўкавыск пасля Другой сусветнай вайны. А раней ён стаяў у маёнтку Жлобаўцы, і пабудаваны ён быў Міклашевічамі. І вось у сям'і Міклашевічаў у маёнтку Жлобаўцы нарадзілася вось у гэтым доме наша знакамітая беларуская паэтэса Ларыса Геніюш. У свой час, дарэчы, Ларыса Геніюш скончыла Ваўкавыскую гімназію. І вось ваўкавысцы сказалі, што яны прыкладуць усе намаганні, каб вось на гэтым доме з'явілася шыльда ў гонар Ларысы Геніюш. Энцыклапедычная даведка. Геніюш Ларыса Антоновна нарадзілася 27 ліпеня 1910 года у маёнтку Жлобаўцы. Скончыла Ваўкавыскую гімназію. Выйшла замуж за ўраджэнца з Эльвы Яна Геніюша, з якім з 1937 па 1948 год жыла ў Празе. Была сакратаром прэзідэнта Беларускай Народнай Рэспублікі Васіля Захаркі. Вершы пачала пісаць у гімназіі. Друкавацца пачала ў 1939 годзе. У беларуска-берлінскай газеце «Раніца». Першы зборнік твораў «Ад родных ніў» выйшаў у Празе ў 1942 годзе. У 1948 годзе Ларыса Геніюш была арыштавана разам з мужам і асуджана на 25 гадоў зняволення. Вызвалена датэрмінова у 1956 годзе, але не была рэабілітавана. Жыла ў Зэльве, друкавалася пры падтрымцы Уладзіміра Караткевіча і Максіма Танка. Памерла ў 1983 годзе. У сваіх успамінах Ларыса Геніюш узгадвае, як польскія ўлады адносіліся да праяву беларускага ў Ваўкавыску, да іншадумцаў. Даходзіла нават да зверскага збіцця беларускіх патрыётаў у паліцэйскім пастарунку. Асабліва, калі яны затрымліваліся падчас правядзення мірных дэманстрацый і пратэстаў.
У нас на Беларусі, панове, ось назоў таких як ваўкавыск, звязаных з ваўкамі, вельмі шмат. І вось трэба сказаць, што нашы продкі колісь вельмі шанавалі гэтага звера і ваўкоў лічылі ляснымі богамі. І кажуць, што апекаваўся ваўкамі колісь святы Юрый. Вось і бывае і сёння яшчэ кажуць, што вось калі чалавеку пашанцуе ў нечым добра, ды гавораць, што от мусіць яму дзесь воўк дарогу перабег. Так што, панове, калі вам воўк перабяжыць дарогу, не пужайцеся, гэта да шчасця. Да пабачэння!